Вас вітае служба информации телерадиокомпании «Гомель», у студии Наталья Игнатенко. Добрый день. Гэтую падзею ўжо назвалі трыумфам Гомельской области. На республиканском конкурсе «Лепшы город, районы в область» для бизнеса Беларуси 2015 наш регион атрымаў 3 з 4 дыпломаў пераможцаў. Сярод лепшых названыя город Гомель, Калинковицкий и Житковицкий районы. Наши корреспонденты высвятлялі сакрэт поспеху. У гэтым рэспубліканскім конкурсе Гомельшчына ўпершыню прыняла ўдзел у 2012-м і адразу перамога і дыплом «Лепшая вобласць Беларусі для развіцця бізнесу». Летась поспех паўтарылі, прычым у сваёй намінацыі лепшым быў прызнаны яшчэ і Чачэрскі раён. Ці атрымаецца некалі пераўзысці сёлетняе дасягненне, сказаць цяжка, але факт застаецца фактам. Дыпломы і памятныя знакі самых лепшых адразу у горада Гомеля, Житковицкого и Калинковицкого районов. Это победа, пожалуй, общая. Победа всех экономических служб, всей исполнительной власти, контролирующих органов, таможни, торгово-промышленной палаты, общественных объединений. Ну, у каждого есть лепта в эту победу. Ну и, безусловно, конечно, прежде всего заслуга наших предпринимателей. Для Гомеля такая перамога першая, тым больш прыемна прызнанне вынікаў работы, якая праводзіцца ў гэтым накірунку. Тут сапраўды робіцца шмат для падтрымкі прыватных ініцыятыў. Мэтанакіраваная дзейнасць дазваляе ствараць новыя працоўныя месцы і павялічваць паступленні ў гарадскі бюджет. Основной удельный вес – это предприятие и сфера торговли и услуг, это 52%. Порядка 12% производства, 9-10% это строительство. В целом могу сказать о том, что удельный вес поступлений в консолидированный бюджет от субъектов малого и среднего предпринимательства в текущем году составил более 33%. В прошлом году это была цифра 31,2%. Создана рабочая группа и работает по рассмотрению практически всех вопросов, которые связаны с развитием малого и среднего предпринимательства. Это и вопросы земельного законодательства, вопросы реконструкции помещений, вопросы аренды, то, что связано с архитектурой. Камісіі па развіцці прадпрымальніцтва і стварэнні новых вытворчасцяў сёння існуюць ва ўсіх раёнах вобласці. Звычайна іх узначальваюць старшыні выканаўчых камітэтаў ці іх намеснікі, што дазваляе эфектыўна і аператыўна вырашаць пытанні, якія ўзнікаюць. Увогуле, што тычыцца сітуацыі ў цэлым па Гомельскай вобласці, летась суб'екты малога і сярэдняга прадпрымальніцтва пералічылі ў бюджэт 3,5 трыльёна рублёў. Сёлета яшчэ каля 2. Гэты паказчык, дарэчы, таксама улічваўся пры вызначэнні пераможцаў. Количество малых предприятий, индивидуальных предпринимателей на 1000 жителей в каждой территориальной единице, сумма уплаченных налогов, удельный вес, опять-таки, в процентном отношении их поступлений от общего числа поступлений и так далее. Олег Сенцюров, Ольга Коновалова, Игорь Марышенко, телерадиокомпания «Гомель». Напярэдадні ў Турове адбыўся прэс-тур з удзелам польскіх журналістаў і прадстаўнікоў турфірмаў. Галоўная задача мерапрыемства – прадэманстраваць багаты і разнастайны турыстычны патэнцыял, які адзін з самых старажытных гарадоў Беларусі можа сёння прапанаваць замежным гасцям. Арганізатарам прэс-тура выступіла Нацыянальнае агенцтва па турызму сумесна з галоўным управленнем ідэалагічнай работы, культуры і па справах моладзі і управленнем спорту і турызму Гомельскага аблвыканкама. Вераніка Варашыліна з падрабязнасцямі. Гомельшчына нездарма славіцца як край гасцінны і ветлівы. Тут сапраўды ведаюць, як прымаць гасцей. Жытковіцкая зямля не выключэнне. Удзельнікаў прэс-тура на мяжы Брэсцкай і Гомельскай абласцей сустракалі хлебам з соллю і народнымі песнямі. Агульны фотаздымак на памяць на ўездзе ў Жытковіцкі раён, а далей рух па распрацаваным маршруце. Першым аб'ектам наведвання ў праграме стаў Тураўскі малочны камбінат. Гэта сучаснае экспартна-арыентаванае прадпрыемства, якое спецыялізуецца на выпуску сыроў. Тут вырабляюць высокаякасны па ўсіх параметрах прадукт. У асартыментным пераліку сыры вядомых еўрапейскіх гатункаў – мацарэла, маскарпоне, рыкота і іншыя. Гэта мяккія полуцвёрдыя сыры, вырабленыя па італьянскай тэхналогіі, а таксама уласныя рэцэптуры. Падчас дэгустацыі удзельнікі прэс-тура змаглі ацаніць прадукцыю прадпрыемства, а дзякуючы спецыяльнай галерэі з панарамнымі вокнамі паназіраць за вытворчым працэсам. Продукцию этого комбината я оценивал как простой обыватель, так как не сильно разбираюсь. Впечатлил сыр с паприкой. Мне также очень понравилась экскурсия. Видно, что это современное предприятие, которое выпускает большое количество видов сырной продукции и оправдывает вложенные сюда средства. К слову, с молочной белорусской продукцией я до этого не сталкивался и сейчас полакомился ею от души.
Азнаёміліся ўдзельнікі прэс-тура і з адкрытым акцыянерным таварыствам «Тураўшчына», буйным аграпрамысловым прадпрыемствам, ведучымі напрамкамі якога з'яўляецца вытворчасць і перапрацоўка сельскагаспадарчай прадукцыі, а таксама развіццё аграэкатурызму. Запрасілі гасцей у турыстычны комплекс «Струмень», дзе створаны ўсе ўмовы для актыўнага адпачынку. Камфартабельныя домікі, рэстаран, паляўнічыя ўгоддзі і арандаваная частка ракі Прыпяць для аматараў рыбалкі. Летась гэты турыстычны аб'ект прыняў больш як 2000 наведвальнікаў. Дарэчы, для павышэння аб'ёму экспарту турыстычных паслуг і прыцягнення на Гомельшчыну замежных гостей у нашем регионе проводится серьезная усебаковая работа. В этом году предусмотрено больше 200 маршрутов по Гомельской области. Они интересны для наших туристов. Они интересны, конечно же, в первую очередь для иностранцев. Люди, которые приезжают в нашу Гомельскую область, они отражают, что да, вы на правильном пути. Естественно, мы не будем останавливаться на том, что достигнуто. Будем организовывать те же самые рекламные туры и рекламировать свой регион, Гомельскую область. Про тое, што трэба больш пра сябе заяўляць і рэкламаваць свае паслугі на розных міжнародных выставах, адзначаюць і ўдзельнікі прэс-тура. Да прыкладу, Тураў гэта не толькі адзін з самых старажытных гарадоў Беларусі. Ён таксама здзіўляе ўдалым спалучэннем вытворчага, культурнага і паломніцкага турызму. Тут сканцэнтравана шмат унікальных аб'ектаў, якія абавязкова зацікавяць замежных гасцей. Напрыклад, цудадзейныя крыжы на барысаглебскіх могілках, ці рэшткі адзінага помніка манументальнай архітэктуры паўднёвай Беларусі, праваслаўнага храма 12 стагоддзя, прадстаўлены ў Тураўскім краязнаўчым музеі. А яшчэ багаты прыродны патэнцыял і непадробная ветлівасць гасцінных жыхароў Полесья. Меня впечатлил не только этот музей, этот объект, но вообще и Туровщина от момента нашей встречи, от самого гостеприимства, также и от того, что мы посмотрели, потому что я сама туроператор, я 20 лет работаю, но я не знала, что у вас такая великолепная сейчас инфраструктура, что есть где ночевать, рестораны есть и все. Здесь можно сейчас и останавливаться и показывать уже более в таком полном объеме. Вероника Ворошилина, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель», з Турова. З дыпломам у руках, высакароднымі думкамі і вялікім жаданнем дапамагаць людзям. У Гомельскім дзяржаўным медыцынскім універсітэце выпускны. На ўрачыстай цырымоніі ўручэння дыпломаў аб заканчэнні навучальнай установы пабывала Вольга Славіна. Ужо шмат гадоў Гомельскі дзяржаўны медыцынскі універсітэт сярод лідараў у краіне. Ці то ўдзел студэнтаў у навуковых семінарах і даследаваннях, ці спартыўных спаборніцтвах і творчых фестывалях, мерапрыемства грамадзянска-патрыятычнай накіраванасці, яны заўсёды ў ліку першых. Вось і сёння яны самыя-самыя, самыя прыгожыя і шчаслівыя. У гэтым годзе універсітэт выпускае 587 дыпламаваных спецыялістаў. 19 чэрвеня былі ўручаны 163 дыпломы студэнтам медыка-дыягнастычнага факультэта. Зараз падышла чарга выпускнікоў лячебного факультета. Сёлета их 365 человек. Очень жалко, что 365 отечественных студентов и 59 студентов из иностранных государств покидают наш родной университет. Это были очень хорошие студенты, которые всегда стремились к знаниям и продолжают стремиться сейчас. Я надеюсь, что наши специалисты проявят себя высококвалифицированными врачами не только в Республике Беларусь, но и в странах постсоветского пространства и в дальнем зарубежье. Конкурс у медзі заўсёды высокі. Пра гэта ведаюць і за межамі краіны. Студэнтаў, якія прыбылі за мяжы ў ВНУ, з кожным годам становіцца ўсё больш. Сёлета дыплом доктара атрымліваюць грамадзяне Індыі, Сірыі, Шры-Ланкі, Йемена, Лівана і Палестыны. Вялікай папулярнасцю медыцынскі універсітэт карыстаецца ў моладзі з Туркменістана. Выпускнік лячэбнага факультэта Гуджгелдзі Гаражаеў у Гомель трапіў невыпадкова. Не так даўно гэты ж універсітэт скончыла яго сястра. Бацька выпускніка таксама ўрач. У свой час скончыў Беларускі дзяржаўны медыцынскі университет. 6 лет, как 6 дней очень быстро прошло так. И я очень благодарен нашим преподавателям, ректору, что вот дали очень ценные знания, поделились своими опытами. Я также вот благодарен нашим президентам Республики Беларусь и нашего Туркменистана. Вот это еще раз укрепило нашу дружбу между странами. Вольга Славіна, Сергей Климович, телерадиокомпания «Гомель». Гомельшчына развіталася з удзельнікамі 10-й рэспубліканскай спартакіяды школьнікаў. Наперэдадні падведзены вынікі апошняга гульнявога дня, вызначаныя пераможцы па баскетболе і футболе сярод юнакоў. Пасля чаго адбылася ўрачыстая цырымонія закрыцця спаборніцтваў. З падрабязнасцямі Дмітрый Котаў.
На зеленом газоне сустракаются команды города Минска и Минской области. По выниках набранных баллов у попередних гульнях столичные футболисты уже стали лепшими. И гэты поединок для их меў формальный характер. А вось оппоненты у вынику перамоги могли подняться с 3-го места на другое. Адразу было бачно, что настрой гульцов у чорной форме больше высокі. Пасля першага тайму лік 2-0 на карысць команды Минской области. Свои прозвища у протокол унесли Виктор Сотников и Роман Ширин. У середине другого тайма минчане намаганнями Ростислава Шавеля скоротили отставание. Але ж на финальный штурм не хапило сил. У вынику лік 2-1, які задоволил усіх. Очень много приехало тренеров из Минска, которые будут работать со сборной. И несколько ребят уже взяли на карандаш. Они приезжают и целую неделю сидят здесь, смотрят, наблюдают за ними. То есть ребята достойные есть. И в будущем я надеюсь, что они раскроются и покажут все свое мастерство. Поединок поміж баскетбольными командами Минска и Гродзенской в области сярод дзяўчат абавязкова увойдзе ў гісторыю спартакіяды як один з самых драматычных. Пасля першага перыяду спортсменки з Гродна лідыравалі з лікам 16-7 і ўвогуле выглядалі мацней за сваіх апанентак. Але ў другім перыядзе быццам выйшла іншая команда са сталіцы, якая паступова стала скарачаць адставанне. Да фінальнай сірэны ішла роўная барацьба і ў асноўны час пераможцу не выявили 65-65. У додатковой 5 хвилинцы минчанки не покинули соперницам шансов. Агульный лик 78-66. Первое место по баскетболе и у минских юнаков. В опошнем поединку яны перемогли команду нашей в области 62-40. Мы очень рады. И тем более размещение было очень хорошее, еда тоже. И, спасибо вам большое за то, что мы сюда приехали. Мы первые. Ура! Гомель красивый город, нас хорошо приняли, мы чемпионы, и все круто. Да, этот турнир вообще был очень сложным. Все соперники были достойными. Также финал с Гомелем очень хорошую игру показали. Нам было очень сложно, но мы смогли это сделать. Канчатковые вынікі спартакіяды подвели на церемонии закрытия. По летних видах спорта у нашей команды 3-е место, другое у Гродзенской, а пераможцам стала команда города Минска. У агульнакамандным заліку по спартакіяде, на жаль, Гомель только на 4-м месте. У призерах Могилев и Гродно, а первые снова столичные спортсмены. Очень надеемся, что каждый ребенок, который провел это время, эти 2 недели на гомельской земле, увезет частичку тепла, доброты гомельской земли. Республиканская спартакиада завершена. Яе удзельнікі развітваюцца з Гомелем, але не развітваюцца са спортам. Для многіх з іх гэтыя спаборніцтвы стануць стартавай пляцоўкай у вялікі спорт. Дмитрий Котов, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель». Новины региона, информацию об проектах телерадиокомпании «Гомель» вы можете найти на нашем сайте у интернете по адресе www.tvrgomel.by. И на этом выпуск завершены. У студии працавала Наталья Игнатенко. Удалых вам выходных дён и до новых сустрэч у эфиры.